Думаю, усе чулі пра аварыю на АЭС Фукусіма-1. Але што там адбылося, як гэта цяпер выглядае, ці падобна гэта на Чэрнобыль, думаю, ведаюць далёка не ўсе. Таму сёння я каля той самай Фукусіма раскажу вам яе гісторыю. Роўна 12 гадоў таму, 11 сакавіка 2011 года, у Ціхім акіяне, у 70 кіламетрах ад берага Японіі, адбыўся мацнейшы землятрус у японскай гісторыі. Магнітуда 9 балаў. На сушы максімальная ацэнка была 7 балаў у прэфектуры Міягі, у астатніх блізкіх ад 5 да 6 балаў. Яно працягвалася 5 хвілін і адчувалася нават у Токіа, да якога амаль 400 кіламетраў. Землятрус выклікаў моцнае цунамі. Вада паднялася на 15 метраў. Прыкладна праз паўгадзіны пасля штуршку вада стала затапліваць мястэчкі і вёскі. У тых, хто не ўехаў ці не падняўся ў горы, шансаў амаль не было. Я сёння праехаў дзесятак населеных пунктаў уздоўж берага і паўсюль бачыў мемарыялы розныя. Дзесьці фотагалерэі, дзесьці курганы, дзесьці помнікі цікавай формы, дзесьці проста чорныя пліты з імёнамі загінуўшых. А былі таксама і школы мемарыялы. Вось тут я праехаў міма сярэдняй школы ў горадзе Ямамото, а вось гэта пачатковая школа ў горадзе Намія. Тут я міма праязджаць не стаў, паглядзім, што будзе ўнутры. Усяго 300 метраў ад берага, таму гэтую школу хутка затапіла. Увогуле ў гэтым раёне горада ад цунамі загінула 127 чалавек і 27 зніклі. Перад цунамі ў школе знаходзіліся 83 вучня ад 8 да 12 гадоў. Усе яны паспяхова эвакуіраваліся. Ну, а цяпер сюды ходзяць ужо не вучыцца, вядома, а паглядзець на наступствы землятруса і цунамі. Што мы з вамі зараз і зробім? Вось гэта месца, куды хваля дайшла. Вось гэта все было пад вадою. Для турыстаў адчынена прыкладна палова школы. На другім паверсе такі тыпічны музей з фотаздымкамі, там інфармацыі, а на першым паверсе амаль усё так, як і 12 гадоў таму. Можа, жарт тут будзе не да месца, але мая пачатковая школа выглядала прыкладна таксама. Ну, столь адзін у адзін. На станцыі знаходзіліся 6 рэактараў. 3 з іх былі на планавым рамонце, таму пустыя. Пасля землятруса ўсе рэактары адключыліся. Галоўнай праблемай было разбурэнне лініі электраперадаж, што прывяло да страты электраэнергіі, у тым ліку і для сістэмы астуджэння. Энергія вяртаецца пасля запуска рэзервовых дызельных генератараў, але падчас цунамі іх адразу затапіла. Электрычнасць знікла канчаткова, вада перастала астуджаць рэактары. Толькі наступнай раніцай змаглі расчысціць завалы, каб пад'ехалі пажарныя машыны і пачалі астуджэнне першага рэактара. Але на той момант стрыжні ўжо расплавіліся і пачалася рэакцыя цырконія з парам. Вада ўступае ў рэакцыю з распаленым цырконіем і выпараецца, утворачы вадарод, які праз расколіны, утвораныя землятрусам, пранікае ўнутр будынка і змешваецца з кіслародам. У 15:36 спрабуюць запусціць высакавольтны генератар. Узнікае іскра,
і адбываецца выбух першага энергаблока. Праз 2 дні 14 сакавіка у 11:01 выбух на трэцім. У 6:10 раніцы наступнага дня выбухае энергаблок нумар 2, але будынак не разбурыўся. А ў 9:38 нумар 4, дзе паліва не было, а вадарод трапіў туды па вентыляцыі з трэцяга энергаблока. Яшчэ раз, гэта вельмі важна. Выбухнулі не рэактары, а будынкі гермабалонкі рэактара. А не выбухнулі яны дзякуючы гераізму супрацоўнікаў АЭС, якія ў цемры, пры малой колькасці кіслароду, пры вялізнай рызыцы апраменьвання змаглі ўручную выпусціць вадарод з рэактару вонкі, тым самым знізіць на той момант вельмі высокі ціск. Таму колькасць выкідаў шкодных ізатопаў у 10 разоў меншая, чым у Чарнобылі. Але рызыка пераходу паліва ў надкрытычны стан захоўваўся, таму ўвесь час трэба было астуджаць рэактары. Спачатку верталёты скідаюць дзесяткі тонн вады, але за моцнага ветру не трапляюць на будынкі. Пасля таго, як расчысцілі завалы, пажарныя машыны з помпамі высокага ціску змаглі пад'ехаць да энергаблокаў. Толькі праз 2 тыдні змаглі падключыць часовую сістэму астуджэння. Асноўную падключылі праз 3 месяцы. Ну, калі казаць пра прычыны аварыі, тут, здаецца, ўсё проста. Вінавата прырода. Ну, хто мог уявіць сабе такі вельмі моцны землятрус і цунамі? Менавіта такую тухлую адмазку прапанавала кампанія-аператар TEPCO, Tokyo Electric Power Company. Але пасля ўрад Японіі прызнае катастрофу рукатворнай. Цікава, што бліжэйшай станцыі да эпіцэнтра землятруса была зусім не Фукусіма-1, а АЭС Онагава у прэфектуры Міягі. Так, там таксама былі спынены 3 энергаблокі, быў пажар, але гэта землятруса цунамі пашкоджанняў не прынесла. Чаму? Таму што там кампанія-ўласнік не пашкадавала грошай на сістэму бяспекі і на ўзгорку вышынёй 14 метраў пабудавала сцяну ад цунамі вышынёй 15 метраў. Тады як кампанія TEPCO пабудавала на 10-метровым узгорку дамбу вышынёй усяго 5 метраў. Гэта яны яшчэ казалі, што з запасам. Пры тым, што кампанія праводзіла даследаванні, удзельнічала ў форумах, але сур'ёзна праблемы цунамі не цікавілася. Хутчэй за ўсё, гэта звязана з карупцыяй унутры кампаніі. Былі яшчэ памылкі пры праектаванні. Рэзервовыя генератары знаходзіліся ў сутарэнных памяшканнях, якія першымі і былі затоплены падчас цунамі. На тым месцы, дзе была пабудавана АЭС, раней быў узгорак вышынёй 34 метры, але яго зраўнялі і вышыня стала, як я ўжо сказаў, 10 метраў. Гэта зрабілі для зручнасці будоўлі і каб фундамент быў як мага глыбей, каб будынак станцыі быў сейсмаўстойлівым. Пытанні да кампаніі не сканчваюцца. Папярэджанні аб землятрусе былі яшчэ за дзень да яго. У некаторых населеных пунктах праводзілі добраахвотную эвакуацыю, але кампанія нічога не рабіла. Ужо пасля землятруса былі аб'явы пра цунамі. Ад кіраўніцтва кампаніі зноў ніякай рэакцыі. Размовы японскага ўрада з АЭС ішлі не напрамую, а праз офіс кампаніі ў Токіа. І менеджеры TEPCO вельмі тармазілі працэс. Прэм'ер-міністру яны не давалі ўсёй інфармацыі, а інжынерам станцыі не спяшаліся даваць указанні. Вам гэта можа здацца дзіўным, але насамрэч гэта цалкам суадносіцца з менталітэтам японцаў. Яны ўсё жыццё жывуць па інструкцыі, а калі ў ёй штосьці не прапісана, не ведаюць, што рабіць. Менеджеры кампаніі проста баяліся адказнасці і ініцыятывы. Таму прэм'еру прыйшлося асабіста прыляцець на станцыю, каб узяць усё пад свой кантроль. Але вешаць усіх сабак на кампанію TEPCO не трэба, бо былі і дзяржаўныя органы, якія павінны былі правяраць, кантраляваць. Вінаватых хапае. Пасля аварыі планавалася, што бліжэйшыя населеныя пункты стануць зонай адчужэння на 30-40 год. Дык вось, гэта вулачкі горада Футава, дзе і знаходзіцца АЭС Фукусіма-1. Усё гэта ўжо свабодная зона, куды вяртаюцца людзі. Зона эвакуацыі некалькі разоў пашыралася. Спачатку гэта былі 3 кіламетры, потым 10, 20, ну а скончылася 45 кіламетрамі вакол станцыі. Эвакуіравана было больш 160 чалавек. Але 50 чалавек памерла падчас эвакуацыі, бо яна расцягнулася на 3 дні, ежы, вады і лекаў на ўсіх не хапала.
А яшчэ 2000 чалавек памерла потым ад псіхалагічнага шоку і дрэннага медыцынскага абслугоўвання. Як бачыце, ідзе аднаўленне, малюецца, будуецца. Шмат будуецца, але бачыў некалькі будынкаў яшчэ ў такім не вельмі добрым стане. А вось гэта прывакзальная плошча, якая была нядаўна аднаўлена і разам з вакзалам. Тут у 19 годзе праходзіла акцыя полымя аднаўлення. У 19 годзе была эстафета алімпійскага агню ў Японіі, і вось тут так вакол станцыі некалькі метраў пробежали под камерами, скажем так. Вось глядзіце, на станцыі ёсць такое табло, якое паказвае ровень радыяцыі. І ровень гэты зусім нізкі. Я б сказал, падазрона нізкі. Бо дапушчальная норма ў гэтым рэгіёне 0,3-0,4 мікразіверта на гадзіну. А вось тут 78 тысячных. А ў горадзе я бачыў 58 тысячных. У мяне лічыльніка Гейгера няма, таму даводзіцца паверыць. Але, нягледзячы на нізкія паказчыкі радыяцыі, мясцовыя сюды вяртацца не спяшаюцца. Камусьці выплачвалі вялікую кампенсацыю, камусьці бясплатна дамы ў іншых месцах давалі. Цікава, што мясцовыя актывісты былі супраць кампенсацый, бо народ не вернецца, і гэта лагічна. Людзі ўжо пераехалі ў другія гарады, купілі дамы, дзеці ў школу пайшлі, навошта вяртацца ў небяспечны рэгіён. Каб вы разумелі, гэта ўсё вясковая мясцовасць. Асноўная дзейнасць фермерства і рыбалоўства. Экспорт прадуктаў вельмі абмежаваны, а кошт фруктаў, гародніны з Фукусімы унутры Японіі самы танны. І мець нейкі малы бізнес тут таксама невыгадна, бо кліентаў няма, калі параўноўваць з іншымі рэгіёнамі. Вось таму вяртаюцца ў большасці толькі пенсіянеры, якім важна паміраць у родным краі. Улічваючы не такую вялікую колькасць радыеактыўных выкідаў у атмасферу, чым меркавалася спачатку, вялікую колькасць памерлых падчас эвакуацыі, вялікія грашовыя траты на перасяленне людзей, цяжкасць стварэння ўмоў для вяртання людзей, урад прызнаў эвакуацыю празмернай. Але нагадую, што нават прэм'ер-міністр не валодаў інфармацыяй, будзе выбух рэактараў, не будзе. Таму вось наконт эвакуацыі я не буду катэгарычным. А вось ужо каля самой станцыі 1,253 тысячных кілазіверта на гадзіну. Параўнальна хуткае вяртанне жыцця ў гэты рэгіён стала магчымым дзякуючы вялізнай рабоце ліквідатараў. Калі я лятаў каля АЭС, не звярнуў увагі на такія вось чорныя мяшкі. Вось тут, там, вось такі зялёны брызент. Гэта ўтрамбаваны верхні пласт глебы, які быў заражаны. Большая частка складзіруецца каля АЭС Фукусіма-2. Каб унутраныя воды, якія праходзяць праз АЭС, не змывалі радыяцыю ў акіян, пад станцыяй была пабудавана ледзяная сцяна з замарожанага грунта. Але экалагічныя праблемы застаюцца. На тэрыторыі станцыі больш не засталося месца для захоўвання высокарадыактыўнай вады, якой ахалоджвалі рэактары, а яе больш мільёна тонн. У студзені японскі ўрад паведаміў, што вясною ці летам пачне зліваць гэтую ваду ў акіян, чым выклікаў занепакоенасць суседніх краін і незадаволенасць рыбаловаў. Пры тым, што пра зліў вады гавораць ужо апошнія гады 3.
У ліквідацыі аварыі ўдзельнічала 25 000 чалавек. Паводле афіцыйных звестак толькі адзін супрацоўнік памер ад раку лёгкіх, выкліканага вострай перамянёвай хваробай. Яшчэ ў 6 чалавек дыягнаставалі рак ці лейкемію. Зразумела, што рэальныя лічбы вышэй, але ўсё роўна не Чарнобыль. Пасля аварыі японскі ўрад пад грамадскім ціскам вырашае адключыць усе рэактары ў краіне. Цяпер працуюць толькі 9 з 54. Гэта прывяло да росту імпарту электраэнергіі да 80%, росту спажывання газу, вугалю, нафты, а значыць да росту выкіду вуглекіслага газу, ад чаго памерла прыкладна 20 000 чалавек за гэты перыяд. А рост тарыфаў на электрычнасць стаў прычынай смярцей падчас халадоў. Вось такі National Geographic у нас сёння атрымаўся. Нагадую, што на летнія выпускі мне патрэбна ваша фінансавая дапамога. І я дзякую ўсім, хто ўжо дапамагае. Шчыры дзякуй. Ну а калі вам спадабалася гэта відэо, ставце вялікі палец вверх, пішыце каменты, падпісвайцеся і біце ў звон. Ну а пакуль.